Паважаныя парафіяне, браты і сёстры ў Хрысце, слухачы нядзельнай пропаведзі. Сённяшняе першае чытанне з кнігі прарока Ісаі, асабліва апошнія радкі, нагадваюць сітуацыю сучасную, тое, што мы перажываем. Так я это бачу. Вось ты разгневаўся, бо здаўна мы зграшылі і збунтаваліся. Усе мы сталіся як нячыстыя, і як адзенне забруджаная уся наша справядлівасць. Завялі мы як лісце, а правіны нашыя як вецер нясуць нас. І няма нікога, хто заклікаў бы імя Тваё, хто ўстаў бы, каб моцна трымацца за Цябе. Бо Ты закрыў перад намі аблічча сваё і пакінуў нас гінуць ад правінаў нашых. Але Ты, Пане, Ты наш Айцец. Мы гліна, а Ты наш ганчар. Усе мы справы рукі Тваёй. Сапраўды, калі глядзець на кантэкст, чым жыве сучасны свет, то гэтыя словы прарока Ісаі вельмі актуальны. Бо мы, як веруючыя людзі, усведамляем сабе сваю слабасць, грэшнасць, і мы разумеем, што ёсць зло і што ёсць добро. І мы разумеем сапраўды тое, што многія людзі, нават хрысціяне, адвярнуліся ад Господа, не шукалі Господа. І таму Пан закрыў аблічча. І так як бы пакінуў пагібаць ад правінаў нашых. Людзі церпяць за ўласныя грахі. Мы збіраем наступствы таго, як маральна, неправільна свет жыве. Свет дасягнуў многае, эканамічна, палітычна, у іншых сферах грамадскага жыцця. Але ў сферы маральнай мы ведаем, як нізка свет апусціўся. Свет патрабуе пакаяння. Свет патрабуе звароту да Бога. І таму Слова Божае, браты і сёстры, нас, веруючых людзей, асабліва чым сёння падбадравае, падносіць, узносіць Гасподня Словам. Святы Павел у пасланні да Карынцянаў чыніць такі зварот: а я, звяртаючыся да вас, народ Божы, кажу вам тое самае яго слова. У ім вы узбагаціліся ўсім. У кім? У Богу. Усялякімі словамі, усялякім веданнем. Христовае сведчанне так умацавалася ў вас, што вы не маеце ні стачы, ні ў якім дары, чакаючы аб'яўлення Пана нашага Езуса Христа. Свет стогне ад таго, што сам стварыў, а народ Божы атрымлівае ад Господа дары. Усялякае слова і усялякае веданне. Пра што кажа святы Павел? Памятаеце, калі Езус прамаўляў у прыпавесцях да слухачоў сваіх, ён казаў так сваім вучням: «Вам дадзена пазнаць таямніцы валадарства Божа». Вам, людзям добрай волі, вам, людзям адкрытага сэрца, вам, шукаючым праўды. Вам дадзена. І поэтому Павел нас сьогодні подбадриває, каже: ви узбагаціліся усім. Розумієте, нам, віруючим людям, нема нічого, щоб не працювало на нашу користь. Тільки треба гэта поверить. В Біблії сказано: віруючому усьо на користь. Розумієте? Усьо.
А калі ўсё, значыць усё, нават хваробы, нават пераследы, нават цярпенні, нават смерці. Нам это по-людску не зразумець. Але Слову Божаму трэба давяраць. Бо яно жывое і дзейснае, яно заўсёды актуальнае. І Гасподзь нас сёння ўмацоўвае ў слове і кажа: вы ні ў чым не маеце нестачы, бо ўсе дары вы атрымалі, духоўныя дары вы маеце, карыстайце з іх і чакайце аб'яўлення Пана нашага Езуса Хрыста. Адвент, мои дарагія, это не толькі чаканне на Раство Христово, як я казаў на пачатку святой імшы. Адвент – гэта асаблівы час, калі ён прыпамінае кожнаму веруючаму, што мы жывём не проста, але мы чакаем сустрэчы. Дзяўчаты, успомніце, як вы чакалі свідання. Як вы хваляваліся, як там манікюр, там, да, все это там, и сердечко стучит, не, бо сустрэча з женихом. А уявіце сабе, што мы ідём на сустрэчу з Господом, раней ці пазней. Як сэрца хрысціяніна, як сэрца веруючага чалавека павінна сапраўды быць падрыхтаваным. Ва ўсей гэтай сітуацыі, в якой мы жывём зараз у сучасным свеце, да? У бязбожжі, і у гэтых крызісах палітычных, эканамічных, маральных, ва ўсіх, да? Слово Божие нам кажа: ты, Пане, наш Отец, ты наш Откупитель. І чаму, задае пытанне пророк Ісая, ты дазваляеш збочваць са шляхоў тваіх, і ты робіш наše сэрцы цвёрдымі, каб мы цябе не баяліся? Чаму, Господи, ты дазваляеш нам адступаць ад цябе? А я вам адкажу, таму што Гасподзь стварыў чалавека свабодным. Мы дзеці, мы не рабы. Мы дзеці. А дзеці заўсёды адчуваюць сябе ў свабодзе. Это дзеці выбіраюць ісці ў гэтым кірунку ці ў тым. Отец асцерагае, і он папярэджвае, і он кажа: нельга, дзетка, нельга ісці туды. Бо гэта небяспечна. Але не, я хачу, добра, ідзі. Выбірай. Але ты наш Отец. Вельмі важна, каб мы, як веруючыя людзі, разважаючы сённяшняе Слово Божие, нават вярніцеся да Слова Божага, сёння эта магчымасць ёсць в інтэрнэце. Рок Б, год Б, час адвенту, год Б, літургічны, калі будзеце шукаць. Не? Другое чытанне з паслання святого апостола Павла да Карынцянаў. І разважце сабе гэтыя словы яшчэ раз. У сваім асабістым кантэксце. Як Бог цябе, хрысціянін, адарыў усім, нічога табе не бракуе. Цела і кроў Господа, пакаянне, ласка намашчэння хворых, постоянная молитва, святый ружанец, Богородица постоянно з нами. Мы адораны просто, просто, з ног до головы, всялякімі дарамі. Толькі трэба з іх карыстацца. І не баяцца нічога. І не зняхвочвацца цяжкасці. Таму што, яшчэ раз паўтару, усё, што мы маем, на нашую карысць. І далей. Святы Павел кажа: ён, Гасподзь, будзе умацоўваць вас аж до конца. Чуеш? Калі ты будзеш верны Христу, калі ты будзеш верны запаведзям Божым, і мець адкрытае сэрца на Господа, то Бог будзе умацоўваць цябе до конца. Святы Пётр апостол у сваім другім пасланні кажа выразна. Это вельмі важныя словы, я іх для сябе часта паўтараю. Ведае Гасподзь, як пабожных выратаваць ад спакушэння, а несправядлівых захаваць на пакаранне ў дзень суда. Разумееш, калі ты маеш сэрца адкрытае на Господа і сапраўды яго шукаеш, сапраўды змагаешся за сваю душу, сапраўды змагаешся за любоў у тваім сэрцы, то Гасподзь ведае, як захаваць цябе ад спакушэння. Нават у вялікіх выпрабаваннях і маніпуляцыях злым духам ты вытрываеш. Таму што ты адораны усялякімі дарамі ад Господа.
Толькі ўсклікай да яго. І наступіць момант, калі отец выцягне руку і скажа д'яблу «хопіць». «Хопіць, не кранай маё дзіця, я не дазваляю табе». Все. Але несправядлівых і безбожных Гасподзь таксама ведае, як захаваць на пакаранне ў дзень суда. Тыя, хто топчуць Божы закон, тыя, хто зневажаюць хрысціян, тыя, хто кроў пралівае нявінную, калі без пакаяння будуць, калі не дойдуць да пакаяння, то Гасподзь захавае іх на судны дзень і будуць адказваць. Той шлях, які яны выбралі і цвёрда трымаліся свайго памылковага шляху, да? І не шукалі праўды, і не шукалі Божай справядлівасці, злы дух іх будзе моцна трымаць, і Гасподь не кранае. Это твой выбор. І памрэш у грахах. Езус сказаў, чытайце ў Евангелії Яна, калі вёў дыялог з фарызеямі і кніжнікамі, і сказаў так: «Пакайцеся, бо калі не пакаецеся, памрэце ў грахах вашых». Памрэце ў грахах вашых. Таму вельмі важна, каб мы разумелі, што Божае Слова дае нам этую магчымасць. Сённяшняе Евангелие, чувайце, чувайце, а мы адораныя ўсялякімі дарамі, каб чуваць. І шчыры дзякуй вам, мае дарагія, што вы прысутнічаеце ў храме Божым, не гледзячы на ўсю сітуацыю. Пан ведае, як вас захаваць. Пан ведае, як вас захаваць. І ўсё, што вы не перажывалі, будзе на вашу духоўную карысць. Верны ёсць Бог, які паклікаў вас да єднасці з ягоным Сынам Езусам Христом. І Гасподь выконвае свае абяцанні.